Придумаў сцэнар для авангарднага кіно. Упэўнены, што вы зацэніце. Маленькая дзяўчынка з беларускага Задуб'я вучыцца падцягвацца на зялёнай газавай трубе. Вось гэтай. Дзіцячыя ручкі не вытрымліваюць, яна падае і правальваецца ў вір падзей. У наступны момант ужо пасталеўшая дзяўчынка стаіць на сцэне фестываля ў гонар дня дзяцей. Гераіня спявае песні уласнага сачынення. Вакол шмат шчаслівых людзей, а пасля канцэрту на спявачку валіцца крытыка, што ейны касцюм нагадвае хуй. І так, кантраст за кантрастам. Сёння яна цісне руку Александру Ціхановічу, а заўтра запісвае дуэт з Сержам Танкянам. Сёння дурным голасам гроўліць у мікрафон, а заўтра выступае на прэміі «Залаты грамафон» з хітом пра маршрутку. Паглядзелі б такі фільм, тады сядайце паўтульней, бо акурат сёння яго вам пакажуць у міністэрстве сепультуры. У 2001 годзе амерыканскі гурт Slipknot выдаў свой другі і самы паспяховы альбом пад назвай «Айова». Згустак чыстага шаленства, эпічны да хрусту ў шыі, 6 залатых і 3 плацінавыя статусы, намінацыя на Грэмі і безліч прададзеных пасля выхаду альбома антыдэпрэсантаў. Прыкладна ў той жа час на іншым баку планеты дзяўчынка-падлетак Каця ловіць на трасе машыны, каб даехаць з родных Чавусаў у Магілёў. Дзяўчынка шукае сябе і музыкантаў, гроўлюць у мікрафон і марыць стаць зоркай. Што агульнага паміж гэтымі дзвюма гісторыямі з паралельных сусветаў? Дзяўчынка вельмі любіць Slipknot, і за гэта магілёўскія музыканты завуць яе Айова. Нават цяпер у гэтым шмат сімвалізму. Таму што калі і можна было б параўнаць Чавусы з якім-небудзь амерыканскім штатам, то Айова падышоў бы ідэальна. Сельская гаспадарка, изоляция, сум и тотальная отсутность перспектыў. Хоць заўтра записывай альбом и прадавай яго мільённымі накладамі па ўсім свеце. Але шлях Каці да поспеху расцягнуўся на складанае дзесяцігоддзе. Но ведаеце, як бывае ў фільмах: боль, змаганне, перамога. І вось ты ўжо стаіш у касцюме хуя на сцэне, а ашалелыя латэнтныя патрыёты захлёбваюцца ад невыноснай фалічнасці моманту. Давайте так, вы зараз у каментарах узгадайце самае дэпрэсіўнае месца Беларусі, падтрымаеце гэты канал праз сервіс Buy Me Coffee, а я вам раскажу пра ўсё па парадку. І пачну вось з гэтай зялёнай трубы. Выглядае так, што менавіта з яе пачалося дзяцінства Каці Іванчыкавай. Прынамсі, яе першыя ўспаміны пра Чавусы былі менавіта такія. У двары разабралі трубы, на якіх я, можна сказаць, расла. Памятаю яшчэ з дзяцінства. На іх было напісана газ, асцярожна, вогненебяспечна. Але нас гэта, вядома, толькі прываблівала. Лазілі мы па гэтых трубах рэгулярна. Часам сапраўды пахла газам. Побач зялёная металічная перакладзіна. Я спрабавала на ёй навучыцца падцягвацца. Упала і зламала руку. Звычайнае беларускае дзяцінства. Нічога дзіўнага. Але ілюстрацыя да біяграфіі вельмі важная. У шматлікіх інтэрв'ю Каця заўсёды падкрэслівала, што марыла вырвацца з гэтага месца. Што праўда, музычная кар'ера дзяўчынкі пачалася менавіта ў родным горадзе. Яна спявала ў мясцовай эстраднай секцыі, але салістка яе не бралі. Голас яшчэ быў зусім слабы, ажно пакуль дзяўчынку не заўважылі ў Магілёўскім доме культуры і не пазвалі да сябе. Пасля ўжо пачалася класічная правінцыйная праграма, гарадскія мерапрыемствы дзяржаўнай важнасці. Але свядомасць Каця пашырыў натуральна не гэты досвед, а Канада. Як яна туды патрапіла? Па чарнобыльскай праграме. Прыязджала некалькі разоў у сям'ю і мела неблагія шансы там і застацца. Але нешта пайшло не так. Вось вам кавалачак кранальнага маналогу. Шмат хто застаўся там. Ім купілі дом, машыну, дапамаглі карацей. Я не засталася. Мне было 8 гадоў, я не вельмі добра размаўляла па-ангельску, ведала некалькі фраз і тлумачылася ў асноўным жэстамі. Аднойчы мы паляцелі ў Антарыё да іх сваякоў на вяселле. Там было жудаснае скукоцішча. Ежа была неверагодна несмачная. Мая гаспадыня папрасіла свайго мужа развесяліць мяне, але ў яго ніяк не атрымлівалася. Тады яна раззлавалася, адвала мяне ў туалет і спытала: «У чым справа? Я хачу дадому», я ёй сказала. Я мела на ўвазе наш канадскі дом, але яна зразумела мяне па-свойму. Чаму ты хочаш дадому ў Беларусь, у гэтую вёску, у гэтае жудаснае месца? І мяне гэта вельмі зачапіла. А зараз мяне дзівіць, што 8 гадоў мяне пакрыўдзіла, што мою радзіму не паважаюць. Яна хацела мяне ўдачарыць, ёй здавалася, што тут так жахліва. Але на самой справе я была шчаслівая, і ў мяне было лепшае дзяцінства і самая лепшая краіна. Што праўда, з Чавусаў Каці захацелася з'ехаць даволі хутка. Маці шмат працавала, бацька амаль не з'яўляўся ў хаце, а аднойчы увогуле прыехаў з фотаздымкам нейкай кабеты і ўсім хваліўся, што гэта яго новая жанчына. Карацей, вы зразумелі. Каця гарэла музыкай, а пубертат яе самым натуральным чынам занурыў у метал.
Вы, напэўна, разумееце, што знайсці ў чавусах аднадумцаў, каб разам рубіць слепкнот па гаражах, дастаткова складана. Таму Каця ўсё часцей пачала катацца ў Магілёў. Горад, дзе новыя гурты нараджаліся і паміралі настолькі імкліва, што ў іх нават не заўсёды паспявалі з'яўляцца назвы. У шматлікіх гуртоў, з якімі тусавалася Каця, назвы таксама не было, затое мянушка з'явілася ў яе. Я тусавалася на кватэрніку разам з цяжкімі камандамі, таксама спрабавала гроўліць. І мне далі такую мянушку, а пазней я даведалася, што альбом названы не ў гонар амерыканскага штата Айова, а сугучнай абрэвіятуры «Ідыёты ходзяць па коле» «Idiots always walk around». Мы ўвесь час паўтараем свае памылкі. Мне падабаецца значэнне маёй мянушкі. Гэта цытата з расійскага часопіса, дзе Каці паверылі на слова. Сама фраза гучыць троху інакш. «Idiots out wandering around». Так сапраўды жартам называюць жыхароў Айовы, каб падкрэсліць іх правінцыйнасць. Але Слепкнот ніколі не тлумачылі так назву свайго альбома. Проста Іванчыкавай захацелася зрабіць дзіцячы псеўданім больш шматслойным, а пераправяраць за ёй не сталі. Але да сапраўднай Айовы пройдзе яшчэ шмат часу. Каця паедзе вучыцца ў педагагічны універ у Мінск, а адтуль трапіць на той самы звёздны дилижанс. Я вам ужо прыносіў цэлы выпуск пра гэты праект. У каментарах пакіну спасылачку, каб вы змаглі перагледзець і атрымаць асалоду ад непаўторнага вайба тэлебачання сярэдзіны нулявых. Але вось вам адзін цікавы факт. Іванчыкава спачатку не прайшла на конкурс. На тэлебачанні яна з'явілася толькі таму, што іншая ўдзельніца захварэла і не змагла паехаць на здымкі. Не тое, каб Каця зрабілася там галоўнай зоркай праекту, але падтрымлівалі яе магутна. Усе чавусы галасавалі за зямлячку, і гэта нават не жарт. За мяне галасавалі толькі таму, што я чавуская. Можна было з аднаго тэлефона тэлефанаваць 100 разоў, і людзі вытрачалі шалёныя грошы, каб мяне падтрымаць. Зусім незнаёмыя бабулі падыходзілі да мяне і казалі: «Дзетачка, я ж за цябе галасавала». Але пэўны кар'ерны скачок пасля звёзднага дилижанса ў Іванчыкавай здарыўся. Яе запрасілі спяваць у мюзікл пра рок Іллі Алейнікава. Ну і вось вам цікавы факт. Рыхтавалі яго ў Польшы, пад Варшавай, у самалётным ангары ў лесе. Рэжысёрам быў таксама паляк Януш Езыфовіч. А далей будзе цікавы маналог Каці Іванчыкавай пра гэты бясцэнны досвед. Праблемы з грашыма пачаліся яшчэ ў Польшы. Стваральнікі замахнуліся на дарагое абсталяванне і 3D-экраны. Але машына была запушчана, і грошы трэба было плаціць. У выніку, за 3 гадзіны да прэм'еры ў Менску у нас не былі гатовыя дэкарацыі. Юзефовіч быў у шаленстве. Гэта толькі ў вас, курвы, ў Расіі і Беларусі такое можа быць. Акцёры працавалі шалёна. Па 12-14 гадзін. Іванчыкава яшчэ больш, каб яе нават дублёршы не было. У выніку ўсяго за тыдзень навучылася танцаваць чачотку на ўзроўні танцораў балета. Мяркую, што такія праекты могуць падарыць чалавеку толькі 2 рэчы: бясцэнны досвед і сапсаваную менталачку. Каце пашчасціла, яна атрымала толькі адзін падарунак. Просто влюбиться, а вот любви объясниться непросто. Нет, ходишь за ней весь день как тень и не можешь забыть. Іншы чакаў яе ўжо па вяртанні Магілёў. Там яна пазнаёмілася з мясцовымі хлопцамі, гітарыстам Леанідам Цярэшчынкам і бубначом Васілём Буланавым. У першага быў свой гурт. Ён называўся Carpen Dies, і вы моцна здзівіцеся, калі даведаецеся, якую музыку граў гэты калектыў. Carpen Dies базаваліся ў баптысцкай царкве Слова жыцця. Рэпертуар быў адпаведны. Руки пропитаны кровью, не твоей, не моей мощи. Пасля Цярэшчынка і Буланаў зрабілі круты паварот у кар'еры і апынуліся ў гурце «Маузер», вельмі папулярным у альтэрнатыўным асяроддзі ў тыя часы. Па легендзе Кацю пазнаёміў з Цярэшчынкам і Буланавым культавы магілёўскі гукарэжысёр Дзяніс Манёнак, які дапамагаў ёй рабіць фанаграмы для выступаў у рэстарацыях. І дзяўчына неяк адразу зразумела – гэта яе шанец. Калі Лёня патэлефанаваў мне ўпершыню, я адразу зразумела, ён вывезе мяне адсюль. Лёня прыйшоў на маю рэпетыцыю і сказаў: «Я ўсё вырашу». Ён выразна бачыць кірунак руху, пры гэтым робяць усё ціха, без крыві. Вось так ціха і без крыві адбыўся пераезд трыа Іванчыкава, Цярэшчынка і Буланаў у Пецербург. Гэта было ў 2010 годзе, калі Расія падавалася самым лагічным і натуральным варыянтам развіцця кар'еры. Пачалося ўсё, аднак, не з поспеху, а з крызісу. У музыкантаў з сабой было $200, якія яны вырашылі памяняць адразу ж на вакзале. І ў выніку атрымалі набор фантикаў, пакрытых сапраўднай купюрай. Есці няма чаго, жыць няма дзе. Выратавалі людзі.
Дапамог пачатковец-арганізатар канцэртаў, які паклікаў нас выступіць на кватэрніку. Да нас прыйшлі мясцовыя дзяўчыны, з якімі мы засябравалі, і яны запрасілі нас да сябе ў трохпакаёвую кватэру, дзе мы пражылі каля 2 тыдняў. Праз некаторы час на кватэрніках мы зарабілі грошы і знялі ў маёй знаёмай некалькі пакояў. Рабяты працавалі як шалёныя, дзелілі снікерсы на драбнюткія кавалачкі, каб салодкага хапіла на некалькі дзён, і рэпетавалі кожны дзень. Больш за ўсё з таго перыяду музыканты ўзгадваюць сваю працу на свечным заводзе. Размалёвалі там парафінавыя свечкі, каб купіць сабе зімовую вопратку, і аднойчы пачулі на радыё сваю песню. Гэта першы сінгл гурта Айова «Простая песня». Ён выйшаў у жніўні 2011 года, і зараз у яго 25 мільёнаў праглядаў на Ютубе. Першы вялікі поспех гурта. Мама, когда я рядом с ним, не забываю, где забываю, кто я. Яшчэ праз паўгады з'явілася «Мама». Кліп звычайны. З прыкметнага там толькі вусны гітарыста Цярэшчынкі, бо ён перабраў з аўтазагарам перад здымкамі. Але сама песня моментальна зрабілася хітом і дала гурту магутны імпульс. Не фінансавы, што праўда. Пазнаёміліся з нашым будучым саунд-прадюсерам Олегам Баранавым. Спачатку ў нас не было грошай нават на метро. Олег не мог зразумець, чаму мы не можам прыехаць на студыю, а нам было сорамна аб гэтым яму казаць. Калі ўсё ж з'яўляліся грошы, то мы ішлі ў вялікі супермаркет і затарваліся крупой са зніжкай. Калі зарабілі першы ганарар, то цалкам забілі халадзільнік ежай, і мы былі шчаслівыя. Менавіта Баранаў цішком даслаў дэмку песні «Мама» на новую хвалю ў Юрмалу. Катя трапіла на адбор і там праспявала свежыя хіты. Вось як это выглядала. Жили мы на краю, с нами был теплый июль, а Питер сломанный, с тобой играем жизнь, которой будем жить, но сажать последний вагон. Стоп. Катя, а вы могли бы все то же самое сделать так, чтобы мы понимали текст? Все то же самое. Спойте, только чтобы можно было понять текст. У выніку Айова туды ўзялі. Выступаў гурт ужо як расейскі. Адпаведная шыльдачка прыгожа вісела побач з назвай калектыву. А ў Іванчыкавай менавіта там здарыўся экзістэнцыяльны прарыў і пераасэнсаванне ўласнага вобразу. І гурт пачаў імкліва мяняцца. У лепшы бок ці не, давайце паразважаем у каментарах. Але сінглы сыпаліся адзін за адным. Спачатку «Ищу мужа». Пасля самым лагічным чынам «Невеста». Но ўжо потым прыйшоў час сапраўдных бэнгераў. Песня «Улыбайся», здаецца, гучала нават са старой пуні маёй бабулі. Так часта, быццам музычныя рэдактары ўсіх радыёстанцый проста звадзілі масавы байкот на карысць беларускага гурта. Хто ж ведаў, што гэта будзе толькі пачатак, і наперадзе нас чакае сапраўдны гукавы тэрор. Неўміручая, нават незабіваемая песня пра каханне ў маршрутцы. Хацела папрыкалвацца, аб сур'ёзным пагаварыць з гумарам. Аднойчы паглядзела фільм «Каханне галубы», дзе мяне натхніла тое, як паказалі драму праз гумар. Мне захацелася зрабіць нешта накшталт. Першапачатковы сюжэт песні быў аб тым, што на спатканне хлопец замест кветак прынёс дзяўчыне памідоры чэры, а яна сказала, што радая, бо гэта яе самы любімы букет. Але гэтая ідэя неяк не задалася, таму ў галаву мне выпадкова прыйшла маршрутка, сама не ведаю адкуль. Я моцна здзіўлюся, калі вы скажаце, што ніколі яе не чулі. Такія песні звычайна становяцца пракляццем, якое не ў сілах зняць ні Баба Ванга, ні Дзед Барадзед. Я нават размаўляў неяк пра гэта з Іванчыкавай. Па ўсім было відаць, што яна маршрутку таксама калі і полюбіла, то паспела ўжо разлюбіць. Аднойчы мы выступалі ў Сарэнта, і ў суседняй грымёрцы быў Леанід Агуцін. Нам прынеслі гарбату, мы селі за стол і размаўлялі пра песні, якія застаюцца ў вечнасці. І застаюцца вось такія. Напішаш якую-небудзь кампазіцыю, якой табе так падабаецца тэкст. Думаеш, як удала гэта зрабіла, а ва ўсіх у галаве засталася маршрутка. І потым людзі пішуць, што тэкст прымітыўны, ты проста прыкалываўся, а яно запомнілася. 2 прытопы, 3 прыхлопы. Першы альбом Айова пад красамоўнай назвай «Экспарт» выйшаў толькі ў канцы 2014 года, праз 3 гады пасля выбуху простой песні. Пачаліся бясконцыя гастролі, эфіры, тэлешоу і праекты. Расейскі шоу-біз з радасцю прыняў свежы імпартны беларускі прадукт і моментам зрабіў яго сваім.
Найди меня, мама, на фото крайне справа. Заметь счастливые твои дела. Наступны альбом гурта, дарэчы, так і называўся «Імпарт». У ім нават вокладка адрознівалася толькі колерам. Затое там быў магутны сінгл, мне падаецца, найлепшае, што запісалі беларускія музыканты за сваю кар'еру. Самый лучший хит, пульсом бьет, Песня б'ёт біт, і яскравы кліп на яе спрацавалі фенаменальна. Айова балансавала паміж максімальна папсовымі складнікамі і бязглуздымі тэкстамі і акцэнтаваным альтэрнатыўным гучаннем і харызматычным вакалам Іванчыкавай. Таму аўдыторыя вакол гурта збіралася максімальна шырокая. самый лучший хит, пульсом бьет. На сцэне музыканты паказвалі шоу. Нават на ўсіх гэтых бясконцых краўлёўскіх тусоўках, дзе звычайна свісціць у мікрафон Лешченка і сыпецца пудра з Кіркорава, Айова выглядала неяк вельмі свежа. І ну быццам гэта жывыя людзі, а не экспанаты з маўзалея. Дзякуй і на тым. Урэшце рэшт, гэта прывяло Іванчыкаву да калабы, у якую ніхто б і ніколі не паверыў. Аднойчы яна атрымала ліст ад Сержа Танкяна, таго самага Танкяна з System of a Down. Канкрэтны змест таго ліста невядомы, але давайце я паспрабую яго змадэляваць, каб мы зноў вырулілі з вамі ў сюжэт авангарднага кіно. Прывітанне, Катя! Як справы? Я тут паслухаў твае песні, класны вакал. Мне спадабалася, як ты спяваеш. Хачу прапанаваць табе супрацу. Я тут зараз пішу саундтрэк да аднаго фільма пра калаврат, нешта такое. Ну вось, прыкладна так. Як угаварылі Танкяна падпісацца на тую авантуру і як Танкян на яе падпісаўся, вялікая таямніца. Паслядоўны антыімперыяліст, армянін пачаў пісаць музыку да расійскага фільма «Легенда о калавраце», які выйшаў у 2017 годзе, ужо пасля анексіі Крыма і фінансаваўся дзяржавай. Ужо пасля расійскія медыа шмат пісалі пра тое, што той калаврат, на які ўсе падумалі, не мае ніякага дачынення да калаврата з гэтага фільма. Але шмат хто падумаў і іншае. Магчыма, усе мы проста неадукаваныя боўдзілы і асацыюем тое, што не трэба асацыяваць. І песня Кінчева «Неба славян» у фільме была проста так, для дэкаратыўнай прыгажосці. Но в наших венах кипит небо славян. На гэтае пытанне гісторыкі адказу не давалі. У любым выпадку Серж Танкян напісаў музыку да гэтага гераічнага рускага эпасу, а Каця Іванчыкава заспявала з ім дуэтам. Армянін і беларуска зладзілі магутнае комба на аскепках гістарычнай справядлівасці. Можаце паслухаць, атрымалася прыгожанька. Музыкантам вообще проще. Они живут на своей планете музыки. То есть политика это где-то там? Да, политика это где-то там. Праз 3 гады, калі ў Беларусі пачаліся пратэсты, Каця даволі нечакана выказалася. Спачатку гурт Айова выдаў кліп «Мечта», які з'явіўся 16 жніўня. Камни, кто вы такие? А пасля быў вялікі разгорнуты каментар тузіну гітоў. Іванчыкава ўзгадала і Рамана Бандарэнку, і жаночыя пратэсты, а ў фінале вельмі яскрава выказалася пра гвалт і пра вайну, якая тады яшчэ не пачалася, але была зусім блізка. Людзі не хочуць ваяваць, яны хочуць свабодна жыць і бесперашкодна працаваць, хочуць гадаваць дзяцей і збірацца з сябрамі па выходных. Правільна кажуць, для шчасця не шмат трэба. Хочацца жыць і ведаць, што твае дзеці ў бяспецы, што твой любімы вернецца з працы дадому, што на стале будзе смачная вячэра. Усё гэта выглядае як дзіўная злая гульня «Уцякай дагані» і такое адчуванне, што ніхто да канца не ведае правілаў і ўсё залежыць ад асобы і рашэння нападніка. І калі мы будзем думаць сённяшнім днём, мы налаваем яшчэ больш дроваў, прычыняючы калецтвы, зневажаючы і зважаючы на чалавечае. Усё сканчаецца, і дрэннае, і добрае. Сумленне заўсёды будзе з намі, яно да канца жыцця будзе нагадваць пра зробленае. Праз год, 22 лютага 2022 года, Каця Іванчыкава апублікавала ў інстаграме пост, і з таго часу больш пра вайну не выказвалася. У сям'і Іванчыкавай Цярэшчынкі нарадзілася дзіця. Гурт прысвяціў гэтай тэме міні-альбом «Кассіяпея». І калі вы разлічвалі пачуць там нешта ў стылі позняга Ліберзона, я расчарую. Матэрыял на 18-хвіліннай эпішцы даволі стандартны. Посмотри на мир, ты звезд, связаны невидимой рукой.
як і дуэты Каці, якія выходзілі апошнім часам. З больш-менш цікавага можна хіба ўзгадаць фіт з Андрэем Кацікавым, але ён там гучыць нашмат больш упэўнена. Красный свет светофора загорелся нарядный. Што вам расказаць яшчэ? Гурт Айова дагэтуль жыве і працуе ў Расіі, з'яўляецца на тэлебачанні і ВК-фэсце, выступае на дзяржаўных мерапрыемствах. На адным з іх акурат і здарыўся непрыемны інцыдэнт. Назовем гэта так. У Новгарадзе святкавалі дзень дзяцей. Каця выйшла на сцэну ў даволі авангардным касцюме. І камусьці падалося, што касцюм вельмі нагадвае мужскі палавы орган. Пеніс, карацей. Мамачкі адразу падхапілі. Маўляў, нашы дзеці на такое глядзелі. І дайшло да латэнтных расійскіх патрыётаў, у якіх пенісы стаяць перад вачыма вялікім скураным войскам, нават у снах асабліва. Спявачка Айова ў касцюме мужчынскіх геніталій перад шматтысячным морам моладзі і дзяцей з падтанцоўкай у вобразе стрыпцізёрак выступіла на гарадскім свяце ў дзень абароны дзяцей ля старажытных сцен вялікага Новгарада, у мошчаў святых і цудатворных ікон, у наўгародскіх саборах, ля помніка тысячагоддзя Русі, ля вечнага агню, ля дома ўрада в вобласці. Эксперты ў сферы мужчынскіх геніталій спрачаліся даволі доўга, пакуль Катя Айова казала ў інтэрв'ю пра ўбранне Кацярыны і стыль. Есть такая картина Екатерины II, у нее, собственно, вот этот кринолин идет точно такой формы, как у меня было платье. Што зробіш? Якая краіна, такі шоу-біз. Но ты бы смогла жить в такой стране, как Советский Союз? Я читала книги Довлатова, и мне этого хватило. Он сказал, что здесь нужно или быть бухим, или тупым. Зараз Айова спрабуе адаптавацца да сітуацыі, калі ніхто да канца не ведае правілаў і ўсё залежыць ад асобы і рашэння нападніка. Пакуль атрымліваецца. Але тое, што аднойчы выглядала бяскрыўдным пенісам, заўтра можа пераўтварыцца ў вялікую сраку. У авангардных фільмах такое здараецца. Idiots always walk around, як кажуць у чавусах. Гэта канал Міністэрства сепультуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, падтрымайце мой канал праз сервіс Buy Me a Coffee. А я прынясу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве! Ha ha ha!